Біблія, книга Быццё, раздел 9. «И добрословил Господь Ноя и сынов ягоных, и сказал им: плодзецеся и множьтеся, и наполняйте землю. Хай боятся и хай тремтять перед вами уся живёла земная, и все птушки небесные, усё, что рухается на земли, и усе рыбы морские, у вашей руки отдадзены яны. Усё, что рухается, что живе, будьте вам на ежу, як зелянину травную даю вам усё. Толькі плоти з душою яе, з крывёю яе не ешьте. Я спаганю і вашу кроў, у якой жыццё ваша, спаганю яе з усякай жывёлы, спаганю таксама душу чалавека з рукі чалавека, з рукі брата ягонага. Хто пралье кроў чалавечую, таго кроў пральецца рукою чалавека, бо чалавек створаны паводле вобраза Божага. А вы плодзецеся і множьцеся, и рассяляйтеся паўсюль по землі і множьцеся на ёй. И сказал Бог Ною и сынам ягоным з ім: вось я становлю запавет мой з вами і з нашчадкамі вашими пасля вас, і з усякаю душою живою, якая з вами, з птушками і з быдлам, і з усімі жывёламі зямнымі, якія у вас, з усімі, што выйшлі з каўчэга, з усімі жывёламі зямнымі. Становлю запавет мой з вами, што не будзе болей знішчана ніякая плоть водамі потопу, і не будзе ўжо потопу на спусташэнне зямлі. І сказал Бог: ось азнака запавету, які я становлю паміж мною і паміж вами і паміж усякаю душою живою, якая з вами, уроды назаўсёды. Я кладу вясёлку маю у воблаку, каб яна была азнакай запавету паміж мною і паміж зямлёю. І будзе, калі я навяду воблака на зямлю, дык явіцца вясёлка у воблаку. І я успомню запавет мой, які паміж мною і паміж вами і паміж усякаю душою живою у кожнай плоці. І не будзе болей вода потопам на вынішчэнне усякай плоці. І будзе вясёлка у воблаку, і я убачу яе і успомню запавет вечны паміж Богам і паміж усякаю душою живою у кожнай плоці, якая на землі. І сказав Бог Ною: вось азнака запавету, які я поставив паміж мною і паміж усякою плоттю, якая на землі. Сини Ноя, якія вийшли з ковчега, былі Сім, Хам і Яфет. А Хам быў бацька Ханаана. Гэтыя трое былі сыны Ноевыя, і ад іх насялілася уся зямля. Ной пачаў урабляць зямлю і пасадзіў вінаграднік. І выпіў ён віна, і ап'янеў, і ляжаў голы ў намёце сваім. І бачыў Хам, бацька Ханаанаў, сарамату бацькі свайго, і, выйшаўшы, расказаў двум братам сваім. Сім і Яфет узялі вопратку і, паклаўшы яе на плечы свае, пайшлі, адвярнуўшыся, і накрылі галізну бацькі свайго. Твары іх былі абернуты назад, і яны не бачылі сараматы бацькі свайго. Ной праспаўся ад віна свайго і даведаўся, што зрабіў з ім малодшы сын ягоны. І сказаў: пракляты Ханаан, раб рабоў будзе ён у братоў сваіх. Потым сказаў: добраславёны Господь Бог Сімаў, а Ханаан будзе рабом яму. Хай пашырыць Бог Яфета, і хай уселіцца ён у намёты Сімавыя, а Ханаан будзе рабом яму. І жыў Ной пасля потопу 350 гадоў. А ўсяго дзён Ноевых было 950 гадоў, і ён памёр.